Экспертнаму ведомству уже 6 гадоў. Сярод падобных падраздзяленняў Беларусі Брэсцкае абласное адно з лепшых. За мінулы час спецыялістамі ўправлення праведзена каля 250 тысяч экспертных даследаванняў у тэрмін да 30 дзён, што вельмі важна для доказнай базы пры вядзенні следства праваахоўнымі структурамі. Пры гэтым на сёння звыш 90% розных экспертыз робіцца на месцы ў вобласці. Гэта дазваляе інструментальная база і кваліфікацыя супрацоўнікаў, і яна пастаянна развіваецца. Жыццё ставіць перад экспертамі ўсё новыя і новыя задачы па збору доказнай базы пры раскрыцці рознага віду злачынстваў і правапарушэнняў. Совершенствуются методики, закупается новое оборудование, аппаратно-программные комплексы, аналитическое оборудование, которое позволяет экспертам отвечать на широкий круг вопросов в рамках проведения экспертиз. Проводится анализ потребностей правоохранительных органов, судов, граждан. И наиболее востребованные виды экспертиз уже начинают проводиться и в регионах Брестской области, в Пинске, в Барановичах. Так, к примеру, в Барановичском регионе уже проводятся востребованные на сегодняшний момент компьютерно-технические экспертизы, экспертизы радиоэлектронных устройств. В скором времени будет начато проведение и товароведческих экспертиз. А напярэдадні прафесійнага свята эксперты запросили у гости журналистов, где их у интерактивной форме познакомили с работой специалистов. Как выглядит в самом деле наша работа, и сравним ее с той работой, которую проводят эксперты в современных художественных кинофильмах. Мы выбрали наиболее перспективные 6 направлений нашего ведомства. Как это выглядит в кино, как это выглядит у нас в нашем ведомстве. Была арганізавана выстава экспертнага абсталявання, якая дазваляе ідэнтыфіцыраваць чалавека па голасу, дапамагае ўзнавіць страчаную па розных прычынах інфармацыю з электронных носьбітаў, вызначыць сапраўднасць дакументаў, правесці крыміналістычны аналіз вузлов і агрэгатаў автотранспартных сродкаў, псіхалагічную экспертызу і многа іншае, што дазваляе сфарміраваць доказную базу пры расследаванні злачынстваў. Усім гэтым штодзённа і займаюцца эксперты Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.